Бліжэйшымі днямі на вадаёмах вобласці прагназуецца павышэнне ўзроўня вады. Гэта вынік ападкаў, якія паспрыяюць раставанню і разбурэнню лядовага покрыва. По информации Могилёў-Аблгидромета, по стане на 15 сакавіка ледастаў пакуль назіраецца на Сожы, участку Крычаў-Слаўгарад, і яго прытоку ля вёсцы Ходунь. На Дняпры, участку Орша-Могилёў і Бярэзіне ля Бабруйска, ледастаў з палынкамі і няпоўны ледастаў. На Проні, ля вёскі Ляцягі, гідролагі адзначаюць закраіны. Гэта вялікая колькасць адталай вады паміж берагам і краем лёду на рацэ. А на Віхры ў Мсціславе – забярэгі. То бок палосы лёду уздоўж берагоў незамерзлай ракі. А вось на Чагірынцы пакуль ледастаў таўшчынёй 27 сантыметраў. І па ўсіх вадаёмах адзначаецца вада на лёдзе. Так што хуткім часам гідролагі чакаюць крыгалом.